Была я калісьці дзяўчынкай і вельмі любіла кіно «Мустанг іншаходзец». Учынкам натхнялася шчыра яго. Як усе конь быць не пахаджаўся, і жорсткім законам людскім ён смела супраціўляўся. Свабодным быць значыць жывым, а рабства ёсць смерць, так што ж выбраць, жыць мёртвым ці згінуць жывым. Мустанг нават і не хістаўся, рабам ён застаўся чужым. Жадаю, каб усе іншаходцы у годзе наступным былі шчаслівымі першапраходцамі і вынайсці шлях свой змаглі, бо толькі на тых і надзея, хто зменіць хаду, табу нам не будзе у спіны дзьмуць вея, а ў твары шчаслівыя нам.